питання, тобто, ну, можемо це будемо розбирати особно, то, що було сказано, що текст это оскверняя руки. Это з Раби Акивы. Борони Боже, как кто-нибудь сказал, что этот текст не робить руки нечистими. Ну, можна і зараз сказати, в принципі, як воно загадки не висіло, тому що тут нічого загадкового нема. Есть, ну, в ogóle така єврейська традиція, вона така, вона дуже дивна, але насамперед вона не дивна. Бо слово «святий» по-єврейську значить «отделенный». То есть святое это однозначно не такое, як інше. І докранатися до этого іншого не дозволяється. Апроч, як пройшовши всі необхідні ритуали, апроч, як маючи посвячення, маючи право докранатися. І що відбудеться, коли ви докранетеся до святого, до любых святих речей? Вам треба буде пройти обряд очищения. Это не значит, что святое равно нечистое, але функциональное оно так есть. И вот вы поспробуйте это зрозуміти, тому що это справді воно дуже дивно. І це вельми часто буває, що коли спробуєш це потлумачити кому-нибудь, що люди обураються, коли святое нечисте. Святое функціонально нечисте, тому що до його нельзя докранатися, а проч як подрихтованому. І любий скруток Торы святые. В принципе, сама по себе книга, то есть книга у нас завсёды книга, это Тора, она сама по себе недокранабельна, нельзя докранаться. Вот коли здарилося так, что посполитый человек докранувся, и он повинен пройти обряды очищения, так само, как он будет проходить обряды очищения, коли он докранется до нечистого, там, до всего, что признано ритуально нечистым. Тому ліку там до небожчика, там до нечистої живьоли, забити, ці ще там що-нибудь, ну що завгодно. І тому от якби робити руки нечистими, то есть все, то, до чого нельзя докранатися, робить ваші руки нечистими. І це якби метафора для святого так само. От вона дивно звучить, ця метафора, але вона така є. Тобто, то, що святое робить ваші руки потребними бути обмитими. Відповідно, робить ваші руки нечистими. І тому Раби Акива говорить, і він говорить про святость пісні пісню. І от це борони Боже, коли хто-небудь в Ізраїлі скаже, що це не робить ваші руки нечистими. Тобто, що воно не святое. Тому що посполитые речі, вот такі просто, вот, воно не все в порядку. Воно не робить ваші руки нечистими. А докранатися до святого нельзя, це те саме, що докранутися до нечистого. Тому тут говориться. Ми до Раби Акиви ще вернемося. До этого загадкового вислов'я, тому що много треба з усім розбиратися, що Раби Акива мав на увазі. Ось. Але от це, я розумію, що воно так от може мовчатися, це дивно, тому так одразу ви віддали, що тут немає нічого розкладаного. Але це просто речі, які треба віддати сьогодні. Я ще які-небудь питання з уваги. Что у нас там пишется? Кого? Нет. Мы с вами в минулый раз говорили про новое представление до тексту, як до того, що «Спора і світ», так? До реалістичної реальності, яка є попереднішає реальності матеріальної. І ось ми згадали так мимохідь, то, що чому ще пісню може бути знята на таку вишеню, то то, що вона говорить про любов, яка сама по собі є святою. Це спречне виказування, його так само треба кришечку зрозуміти.
Проблема яка? Проблема з песню, яка от проблема номер 1, про яку ми казали минулий раз, це те, що текст не виглядає на текст, зв'язаний на вопрос з святими речами. Тобто, вот гэта інтерпретація, яка була дадена этому тексту у першому стагоддзі рабінами і потім християнами, тобто це як любов, як божська любов, да? Як любов Бога до народу, або любов Христа до церкви. Гэта інтерпретація не відавочна ў тэксце. Тобто текст прочитали, так? Знайшли там любов Христа до церкви? Ні. А любов церкви до Христа? Не знайшли. Тобто ви побачили, так? Што гэта сапраўды метафора, яка павінна быць прыкладзеная ў тэкст. Тобто сам тэкст эту метафору не прапаноўвае. Сам тэкст гаворыць пра чалавечую любоў. І вот тое, што мы мінулы раз сказалі, што чалавечая любоў сама па сабе таксама можа быць святою сакральнай. Гэта адна рэч. Другая рэч, это то, ці можа святая любоў, якая ёсць святая ў любым выпадку, зрабіць тэкст тым, што пра яго сказаў Рави Акіба. То есть, што гэта вот калі вся, што Тора ёсць святым, вся Тора ёсць святым, але песня ёсць святой і святых. Чаму? То есть яно гэта адно з аднога не вынікае. Таму што любоўная лірыка, каб яна стала раптам вот, як святое і святых, як самае-самае-самае сакральнае, што ёсць у стварэнні, што ёсць у адносінах паміж Богам і чалавекам, што ёсць у адносінах паміж чалавекам і чалавекам. Гэта невідавочна. І зразумела, мы будзем яшчэ пра гэта гаварыць, таму што мы будзем чытаць песню паціхоньку, наколькі атрымаецца. І мы будзем казаць пра біблійны кантэкст песні. Што, вот як яна выглядае менавіта ў біблійным кантэксце. То есть вот тое, што як вот каб крышечку завяршыць тое, што мы казалі мінулы раз, тое, што свет ствараецца праз Тору. Што Тора, мы показалі, што на самых розных узроўнях гэта разумеецца, і што вся яна ёсць, это вялікае, бесперапыннае імя Бога. То з другога боку, сама гэта Тора зразуметая пашырана, зразуметая як вся гебрайская Біблія. З песня ў сярэдзіне, куды ставіце і Раби Акіба, і куды ставіце і там Раби Гамаліэль, вот вся гэтая традыцыя канца першага стагоддзя. Вот сапраўды гэта менавіта сакральны тэкст з песня ў сярэдзіне запускае механізм свету. То есть запускае тое, што тую рэальнасць, тую рэчаіснасць, якую мы пазнаем. І адпаведна пра чалавека як Божы вобраз мы будзем гаварыць асобна, таму што гэта як крышачку асобная тэма. Я яшчэ перад тым, як мы зараз мы пойдзем далей, я яшчэ хачу вас пытацца, одно пытанне было, хачу вас пытацца, вы прачыталі песню, так? Ці ёсць у вас, можете як-небудзь акрэсліць якое-нибудь там ці самае яркае ўражанне ад яе, ці здуменне, штосьці дзіўнае ў ёй, ці яшчэ што-небудзь, такое-нибудь, якое ўражанне, менавіта, якое бачанне адразу паўстае у вас прачытанне песні. То есть як вы з ёй эўрыстычна сутыкаецеся, там не працуючы з ёй у кантэксце цивилизацийным, и якое ўражанне яна на вас робіць. Просто хотя бы якіх-нибудь тых пару рэплік, каб я сабе уявіла. Я зразумела, што это, што любоў Христа до церкви мы там не побачили. А что побачили? Ну, по-перше, по-перше, когда я читаю, я вижу интересные метафоры, сравнения, с чем сравнивает жених
сравнивает свою невесту. Он называет ее, ну, метафорой для меня текущего человека не особо, ну, странный. Вот, там, я тебя подобил коню или ну, коннице фараона, там, или, ну, всякие разные вот такие непонятные сравнения. И еще, что смущает, это то, что очень, да, текст очень эротичный, и там вот эта вот эротичность, она вот постоянно, ну, преобладает. То есть там вот это постоянно он ее сравнивает, ее все, ну, тело ее сравнивает, отдельные части, и очень делает это, ну, так вот, как смакует, да? И, ну, как бы не ожидаешь такого текста подобного уровня в Библии. Вот, это, ну, это смущает очень сильно. Вот. Дякую. Додать что-нибудь? У кого-нибудь есть? Там нету жениха и невесты. Там нет. Ни жениха, ни невесты. Просто есть образ женщины, образ мужчины. Но нету жениха. Они не говорят. Она называет его почему? По-моему, она называет его жених. Сестра моя невеста. Як вони один одного називаються? От один до одного. Там є, в принципі, є. Жених, але ще як не один. Ну, зрозуміло, що там коханих називають один одного, є ще як. Ну, от це те саме, так? Але ще є в образі, який так само може з'явитися, особливо сучасного чоловіка. Сябровка моя. Сябровка добра, а сестра. Сестра. Так, це так само є. Сестра. От. Тобто, в образ сиблінгів там присутній. Це, в принципі, традиційний образ старожитного Близького Сходу, ми будемо якраз сьогодні про це говорити. От, коли ласка, кому додать до этого хотіла так? Я хотела дополнить просто по поводу метафор. Ну, как я поняла, именно метафоры, ну вот, молодой человек сказал, что они непонятные ему. Я так поняла, что это именно сравнивается с тем, что несло какую-то ценность и красоту одновременно в то время, наверное. Вот. И вообще сами метафоры, они очень такие сочные и яркие, а иногда, когда ну, просто начинаешь все это представлять, то похоже на художников 20 века. Ну, я просто говорю, какие ассоциации у меня рождаются, как у человека, который из этого века и читает то, что было написано очень-очень давно. Дякую. Якраз мастаки 20-го століття, особливо першої полови і початок другої полови 20-го століття вельми натхнялися пісні. Вельми моцно. При тим, що вот ми минулий раз сказали, що наскільки вона вот, кришечку дивні відносини гэтага тексту з остатнім каноном, зрозуміло, що гэты текст був вельми любимий читачами. Так, тому що ён раптом вот давав некую в окно, ці уваход, вот в некий інший світ. Так? Вот той світ, який всі вот такі для людей одночасово і вельми дорогі, і вельми любимі, вельми потрібні, так? І вельми знайомі, той світ кохання. І гэта важно, вельми, так само вельми важно розуміти просто в нашому цивілізаційному контексті. Тому що от якби знову до гэтага вернемся, ми повинні розуміти, що заходня цивілізація, це значить Європа, починаючи від раннього середньовіччя, так, яка, ну і тое, що потім за її виросла, включно з Америкою там, вельми моцно закручувалася вокруг своєї інтерпретації Біблії. Тобто не вокруг Біблії як такої, хоча як звичайно це буває, а вокруг менавіта інтерпретації. Тому що ось одним з базових слупов, на яких Європу будувалося, це було християнство. Християнство від самого початку себе асоціює з текстами, тобто Старим Заповітом і Новим Заповітом. І таким чином це для Європи робиться надзвичай важним, просто ось якби уладити всі узровні відносинів особистих, громадських, соціальних, класових, політичних, економічних, ну і міжособових, і сімейних, как яны были вот поводле того, что мы разумеем есть Библии. Не поводле того, что Библия пропонує, а поводле того, як ми її навчилися читати. Це зовсім різні речі. Це ось
это мы в інших контекстах ми про це говоримо, це якби одна з самих складаних речей для розуміння любого чоловіка, это то, что это развести на разные боки концепцию, скажем, понятие сусвет и понятие картины свету. То есть мы ніколи не живем у свете, мы завсёды живем у картине свету. Але мы гэтага не усведомляем. Нам завсёды здаецца, что вот свет, у яким мы живем, якраз вот он есть реальным сусветом. Он есть реальным сусветом, он есть конструкцией, цивилизаційною конструкцией, цалком все наше сприймання світу, наше розуміння світу, наше бачення світу. І те саме з любой з'явою, яка стоїть в основі чого-небудь. Це завжди буде не з'ява як така, а інтерпретація з'яви, картина цієї з'яви. І тому би сказати, що Біблія відказна за те, що за ту цивілізацію, яка є, ну, якби Біблія не мала на увазі, що от така буде цивілізація. Ні. Але цивілізація прочитала Біблію так, як вона її прочитала, і собі будувала, формувала павудлі її. І для чого я це кажу? Для того, що складає основу біблійних текстів. Тобто тексти зовсім відрізні від пісні. І при тим, що особливо середньовіччя, і потім ось до Ренесансу фактично, основою всього мислення, основою всього мистецтва, основою усіх любих відносин зі світом чоловіка є все одно який біблійний сюжет. Это значит, что вы куды не пойдете, куды вы у свете не поткнетесь, вы будете бачить, альбо чуть, альбо сутыкаться любым чином с некими библейными персонажами, библейными образами, библейными метафорами, библейными сюжетами. И это то, что поза ими, вот, светское мастацтво, нараджається вельми повольно і вельми мало. Светское мастацтво не запотребовано у великой ступени. Запотребовано менавіта мастацтво, скажем, мастацкая культурная, любая культурная адаптация того, что есть у Библии. И таким чином вот вся чоловіче жарство, все чоловіче розуміння пригожості, розуміння хараства укладається менавіта вот в эту мастацьку інтерпретацію Біблії. Тому ми маємо безліч там різних виявів, мастацьких виявів, різних біблійних сюжетів. Може іншим разом як-небудь я вам принесу, просто хоча б, як ви уявили собі. Ну ви навіть і так самі ведете. От уявіть собі там у європейському мастацтві в образ дерева життя і в образ там Адама і Єви около їх, або вигнання саду. Ви просто переберете в голові, коли ми хоч трошечки з мастацтвом сутикалися, ви одразу пару десятків собі в голові намацаєте. А плюс книжні мініатюри, плюс ті твори, які засталися там поза широкою увагу, це вельми много. Там, коли ми глядимо там, наприклад, на таку візуалізацію Абрагама і принесення Абрагама Ісака в ахвяру, ми так само знаходимо просто саме десятки этих вияв. Тобто це те, що натхняє, це те, що воно є конвою, паводле якої вже можна витикати, вимальовувати, там, робити некие свої любые які-небудь розуміння світу, але все одно вот у основі вот этой тканкою це будуть які біблійні сюжети. І от ці біблійні сюжети, вони самі різні, їх вельми много, вони справді охоплюють вельми шмат сферу життя. Але сфера у міжособових відносин, вони зачепляються так і много. І тому пісня піснями, вона серед їх абсолютно виловується, вона цілком інша. І настільки інше, що у тим самим середньовіччі ми не знайдемо ілюстрації на пісню. Тобто вона ніяк от, ще чому? Тому що, знову-таки, мусимо розуміти, така от дробна деталь, але вона часто виходить з-під нашої уваги, то, що у середньовіччі, навіть і у Ренесанс, посполитий чоловік доступу до Біблії не має. Біблійний текст навпрост чоловіком не читається, до його просто неможливо допасть, його нема. І він є ті манускрипти біблійні, які є, вони є тільки, звичайно, у аббатствах, у вельми багатих палацах і в багатих монастирах, у багатих церквах, звичайно, у біскупських церквах, у соборах. А в остальних церквах це, звичайно, лекціонарії, це читання, поводле дьон.
Ну, могут быть тексты. То есть человек сутыкается, вот як я вам кажу, что сутыкается абсолютно повсюль з біблійними сюжетами, але уласна з текстом сутыкається тільки на слых. Падчас любой церковної служби. А і на слых успрымае, але праблема ў тым, што пасля чытання, пасля біблійнага чытання ідзе казанне, якое базуецца на біблійным чытанні. Казанне можа ўжо перакруціць гэты сюжет, не пакінуць ад яго інтэрпрэтацыйна, не пакінуць ад яго там, ну, просто нічога зусім. Гэта інтэрпрэтацыя, як бы нармальнага, удумлівага стаўлення да тэксту чытача няма. Як мы казалі мінулы раз, калі у ебрайской литургичной сакральной традиции песня песня читается на основное свято года. У христианской традиции нема ніводнага свята, где она читается. И тому просто почуть яе, як вы чуете остатние тексты, у вас нема магчымасці. И тому вот сапраўды, вот вы кажете про 20-е стагоддзе, это что вы подобны до Мастакова 20-х стагоддзя. Только вот, ранее за 20-е, вот, скажем, уже 19-е стагоддзе уже читает Библию. В 19 стагоддзе уже люди читают Библию. Все больше и больше и больше. В 20-м Библия либерализованная. Библия либерализуется потиху после реформации. Але толькі тады, калі Біблія лібералізавана, это значыць, калі яна робіцца даступнаю для індывідуальнага ўжытку, не для рытуальнага ўжытку, а для свайго рытуальнага ўжытку. Толькі тады вот это ваше удумлівае прыватнае чытанне можа вам вот даць нейкія ваши уласныя інтэрпрэтацыі, асацыяцыі, вобразы. І таму менавіта вот 20-е стагоддзе выбухае гэтай эратычна візуальным мастацтвам, якое вельмі моцна натхнёнае песню, бо яна была як бы вось адкрытая на нову. Так, гэтая песня. Она ніколі не была схаваная, але яна была недаступная, скажем, у сярэднявечча, так? І то есть это вот як звычайна кажуць, што калі хочаш што-небудзь схаваць, пакладзі на бачнае месца. Ну, яна ў Бібліі заўсёды была, але доступу да яе фактычна не было. І таму яна сапраўды ўваходзіць у гэтую культурную свядомасць, яна ўваходзіць пазней. Хаця, безумоўна, яна вядомая. І пазней вельмі шырокую свядомасць. І гэта таксама важна. Вот я вам казала мінулы раз, што скажем, у беларускай перакладчыцкай біблійнай традыцыі это адзін з самых любімых тэкстаў. І не толькі у перакладчыцкай. Вось як бы у беларускай культурнай традыцыі свае адносіны з біблійнымі тэкстамі, такія вельмі неадназначныя. Але ў літаратуры, у паэзіі, якраз песня ў 20 стагоддзе это вельмі моцная крыніца натхнення, і сярод перакладаў яна адна з тых, што перакладалася найбольш. Вот минулый раз я вам приносила эту вельмі прыгожую книгу оформления Арлена Кашкуревича у перакладзе Василя Сёмухи, але нават просто там вот асобныя паэты, там, як Олег Лойка, там адбраўся за пераклад песня «Констрибуція по-беларуску». Вот тая песня, тая книга, то выданне, што я минулый раз приносила, там вы бачили, там як бы левая сторонка по-беларуску, правая по-расейску, а потым пасля ўсяго яшчэ тэкст па-ангельску, дзе нават не напісана з якога выдання, таму што чаго ангельскім перакладам-то вельмі много. Гэты тэкст сапраўды пачалі чытаць, любіць, хацець, але ці разумець яго у кантэксце гэтага тэксту, у тым значэнні, ці скажем, тыя мастакі, тыя паэты, якія вельмі моцна натхняліся песняў, ці маглі яны зразумець вот тое, што гаворыць Рабі Акіба. Пра тое, што гэта святое святых, усяго, што ёсць у свеце, пра тое, што гэта ёсць цэнтр, аснова, пачатак усяго, што дадзена ў гэты свет, тое, што дадзена чалавеку. Як бы не. Зноў-такі оно... Чаму? Таму што это вельмі прыгожы любоўны тэкст, які яшчэ пры гэтым мае статус біблійнага. І гэта ёсць як бы вось базаю для гэтага вялікага натхнення. А вот мы гаворым пра тое, што за гэтым штосьці стаіць, што за гэтым стаіць штосьці большае. І яно, гэтае большае, вот гэтымі ж самымі мастакамі і паэтамі, ну вот дзесьці адчуваецца, але все роўно пералажэнне, все роўно будзеце чуць вот гэтую магутную эротыку і магутную любоўную традыцыю.
якую, в принципе, можно знайти и поза Библии. То есть, чем, скажем, песня лепшая от любовной поэзии 20-го століття, тому що вона біблійна. Вот, практично, так? А насамрэч, она сапраўды за ёй штосьці стаіць, за ёй стаіць нешта, вот, што вот здесь вот адчуваецца, але не намацваецца. Вот тое, пра што гаворыць Рабі Акіба, вот, я уже казала, мы туды абавязкова з вами вернемся. Але якраз вот сёння я хочу, каб мы прынамсі пачалі, мы сёння не паспеем дадаць цалкам, але каб мы пачалі гаварыць пра кантэкст песні. Вот яна настолькі унікальная для Бібліі, але ці унікальная яна для свайго культурнага мільёна, свайго культурнага кантэксту. І вот там оказывается, што нет. Бо на старажытным Блізкім Усходзе, вот, дзіцём якога, плодам якога ёсць гебрайская Біблія, якраз таки любоўная лірыка была вельмі развітая. І калі мы глядзім на развітасць любоўнай традыцыі, паэтычнай любоўнай традыцыі у навакольных краінах, у навакольных культурах, якія якраз былі асноўнай крыніцай натхнення для стваральнікаў гебрайскай Бібліі, калі мы пра гэта гаворым, то якраз хутчэй можна дзівіцца, што любоўнай лірыкі ў гебрайскай Бібліі настолькі мала. Песня не адзіная. Вот пра біблійны кантэкст мы будзем казаць асобна, але такія яшчэ як бы такія кавалачкі, такія дыяменцікі ёсць розныя. Але вот вялікі тэкст зразумела толькі песня. І даследчыкі вельмі шмат гэта там грабенчыкамі частымі, густымі прачэсвалі і егіпецкую, месапатамскую, і сірыйскую, і эліністычную паэзію у пошуках паралеляў. І тых паралеляў, конечно, оказывается вельмі много. І нам з гэтым паралелямі трэба крыху з вами разабрацца, каб пабачыць, от дзе менавіта, адкуль менавіта бярэ свае гэтыя сокі песня. І паглядзець, дзе яна ідзе з блізкаўсходняй традыцыі, а дзе яна ад яе адыходзіць, ствараючы штосьці сваё унікальнае, ці ёсць гэта унікальнае. Бо памятаеце, мы зноў мінулы раз мы казалі, што калі мы яе прачытываем, мы вельмі часта гаворыць пра тое, што гэта проста набор асобных любоўных песень. Яны проста сабраныя разам на нейкім этапе, што, в прынцыпе, яны могуць быць разгледжаныя як самастойныя, некаторыя з іх як шлюбныя, некаторыя проста любоўныя. Яны проста сабраны разам. Чаму? Таму што цельнага сюжэту, выразнага сюжэту там няма. То есть як бы наратыву, развіцця дзеяння. Вот гэта, калі б быў наратыў, то зразумела было б, што гэта цельны тэкст. Наратыву там няма, і то есть магчыма, што гэта проста сабраныя разам розныя кавалкі. І тэмы розныя. Якія там, можа, згадаем, якія там, мы пачалі пра метафоры казаць трохи. Мы казалі, што ёсць там каханы, каханая, сястра, жаніх, яшчэ якія там, як, калі казаць пра персанажы. Персанажы там адзін аднаго ўспрымаюць. Хто яшчэ там ёсць? Саламон некалькі разоў згадваецца, так? Што маецца на ўвазе пад Саламонам, мы таксама яшчэ будзем гаварыць. Потому что это зноў-таки неадназначна. Это тое, што робіць магчымай прывязку да Саламона караля і да Саламонавага двара. Але яна гаворыць пра Саламона, это яна, так? Или персонажы яна і ён. Яна гаворыць пра яго як Саламона. Але хто ён яшчэ, чым ён займаецца? Ён пастух. Значит, калі у Саламонавасці нават, это не абавязкова, але калі нават Саламон это король, то ён же все равно и пастух. То есть это все равно король-пастух. Так? А яна? Так. Яна звязаная з садом, яна звязаная з виноградником. И он звязаны с овечками.
скажем так. І з королівством. Потім де дзеянні? Значить, сад, виноград, дзеянні, є паші, але ще де дзеянні. Вулиці якого городу? Єрусалим. Там виразний город, так? Город називається. Це Єрусалим. Тому що там ще персонажі є, так само згадували про дочок і синов, там дочки Єрусалимські. Там є, при тим, що значить, ніякого мужчинського хору там нема. Є жіночий хор. Є яна, є йон і є жіночий хор. Які розпори сябровки. Потім у Єрусалимі, ми ж так само там, сам Єрусалим так само не пустий. А проч того, що там ті дочки єрусалимські є, хто там ще є? Хто? А це живоли, а в Єрусалимі хто? Там так. Там є стражники, там це вартовники, які вельми навіть не симпатичні персонажі. Так? Є мужчинські персонажі, ще паза. Так? Маті згадується, так? Потім правда, воно повна різних сюжетів, дробних таких мікросюжетів, повна різних персонажів, і це правда повне життя, і навіть по їм ви можете там реконструювати некую культурну традицію, некую культуру по цьому тексті. Тобто ви одразу бачите, що Єрусалим – це город з вулицями, з вартою, яка там ходить, і ходить вельми сурова. Потім там послання, пам'ятаєте, передається, так? Тобто там, значить, є знову які посланці є. І це все, практично всі ці теми так чи інакше знаходяться у новопольній літературі. Ми з вами поглядимо трохи на єгипетську традицію, на месопотамську традицію. Може, коли отримається на сіропалестинську, на нуарицьку традицію. І може, коли отримається, ну, ми побачимо, як вона пойде, може на еліністичну традицію. Чому нам наогул глядіти на еліністичну традицію? Тому що, як ми вже казали, текст поздній. І, значить, він цілком може бути літературно зв'язаний і з еліністичною традицією. Що таке еліністична? Це не грецька, це греко-мовна, це синкретизм поміж грецькою традицією і місцевою близькосходньою. Коли ми говоримо про еллинизм это не Эллада. Эллинистичная это не эллинская. Эллинская это грецкая, эллинистичная это тая культура, яка сформувалася на завоюваних Олександром Македонським і після територіях, яка вельми моцно зв'язана з грецькою традицією про змову, тому що вона грекомовна. Ну, от ми, коли ми з вами працювали з Новим Заповітом, ми бачили, яка там грецька мова. Тобто в Новому Заповіті, який переважно писався все ж таки у еліністичному світі, там грецька мова, якою би там атенські греки не прийняли би за грецьку мову. Там і грецька мова своя опрацьовується. Але при цьому там та культура, яка склалася з синкретизмом місцевої, вельми старожитної традиції, і грецька традиція, яка туди прийшла, яка часом нав'язувалася, часом там, свободно приходила різним чином. І тому еліністична традиція, якраз коли ми говоримо про другое століття до нашої ери, це розквіт еліністичної традиції. Тобто поводле часу і поводле місця паралелі контекстуальные цілком можуть бути. Значить, цих, по сутності, от ми 4 окреслили. Так? Це Єгипет, Месопотамія, Угарит і еліністична традиція. Два слова, ну, про еліністичну ми сказали, про остатнє, тому що для тих, хто от в цьому році долучився, треба криху так само просвітлити, що і як, які відносини у нас поміж усіми цими традиціями. Я вже вам сьогодні сказала, що єврейська Біблія – це дитя старожитного Близького Сходу. Тобто можна сказати, що це частка, а можна сказати, що це дитя. Це різні речі. Чому я сказала, що це дитя? Це, безумовно, частка.
старажытна-блізкаўсходняй традыцыі. Але чаму гэта дзіця? Таму што гэта яна фармавалася пазней. Єврейська Біблія формувалася, по сутності, вже вся у другій полові першого тисячоліття до нашої ери, коли основні остатні традиції вже були сформовані. Таким чином, єврейська Біблія бере, свободно черпає з усіх остатніх традицій, остатні традиції з її не беруться. Тому що вона позня, тому що вона невелика, тому що вона закрита. І менавіта гэта магчыма гэтая ситуация, вот ведаеце, як гэта ствараюцца такія унікальныя, напрыклад, экалагічныя зоны, так? Якія вот менавіта праз тое, што яны унікальныя, праз тое, што яны маюць рысы самых розных іншых навакольных экалагічных зон, яны ствараюць штось такое, чаго іншыя адкуль яны бяруцца, стварыць не могуць. Тое самае ў культуры ствараецца. Єврейська Біблія – це абсолютний феномен старожитного Близького Сходу, абсолютний феномен, це абсолютно унікальна річ. Але вона вельми шмат опирається на свій культурний контекст. Вельми шмат. А культурний контекст який? У двох словах. Значить, ось це від початку третього тисячоліття до нашої ери. То есть, уявляете, вот в часика подразу вы хутко ориентовались, бо мы говорим про конец першого тисячоліття. Песня. Так? Перше тисячоліття ми говоримо, це максимум сопроводило другое століття до нашої ери. Максимально поздний текст. А теперь мы так вот перескокиваем все первое, все другое и все третье тысячелетие. То есть мы идем на 3000 годов ранее. У наших мерках с вами, что такое 3000 годов, мы навіть не можем себе уявить. Так? Наша цивилизация, вот, наша великая, она якраз тоді і починається. Ми якраз нащадки, не нащадки, а протяг, натуральний винік той цивілізації, яка почалась, для нас це 5000 років. Але наша, ось та, що ми говоримо про західну цивілізацію, їй 2000 років. Це стільки, скільки християнства. Приблизно 2000 років. І нам так само, що 2000 років, но це ми ще так легче, а що вже більше за 2000 нам вже тяжко. А нам, значить, зараз з вами на 5000 років. Чому це вельми важливо? Тому що від 5000 років тому і до песни культурная традиция практично непрерывная. Культурная традиция отчуває саму себе. Для песни, то, что было 3000 годов тому, відчувається вельми добре як своє. Для нас тепер то, що було 100 годов тому, відчувається як цілком щось інше. Коли ми перескочимо на початок 20-го століття, що робилося у початку 20-го століття. Що було у 1916, а не дай Бог, у 1917. І воно, безумовно, зробило непозбіжним той ход історії, який привів до нас теперішніх. Але це настільки інший світ. Це 100 років. А тут ми говоримо про 1000. І ті 1000 років у нас правда. У нас, ви мусите мати на увазі, що час, у який ми тепер живемо, він поскорається. Радикально. Але коли ми зараз на 5000 років тому, 5000, 4000, 3000 років тому, це там світ зі своїми катаклізмами, так само зі своїми повними упадками, зі своїми розривами, вельми драматичними. Наприклад, якраз межа другого-першого тисячоліття вона вельми драматична. Межа бронзового і железного віку. Бронзовий вік скончився катастрофою. Бронзовий вік скончився колапсом цивілізації. Але цей колапс, він одразу просто обринувся на себе бронзовий вік і одразу пророс железний. І ті самі люди були і в тим часі. Тобто ті самі люди, які починали железний вік, вони були дітьми бронзового віку. Це вельми був трагічний час. Час, який кришечку подобний на наш теперішній, про те, що тепер відбувається в Європі, цей мігрантський кризис, і він відбувається не так, як це відбувалося на межі другого-першого тисячоліття, але це менавіто були маси, велизарні маси
бедных, голодных, убогих, якія сабраліся разам, якія пашлі нішчыць тое, што было стабільнае, багатае, надзейнае. Яны гэта вынішчылі і нічого не засталося, просто вынішчылі. А что маете на увазі? Маецца на увазе народы мора, якія прайшліся, як это сказаць, асфальтавым хатком па ўсіх гарадах усходняга Міжземнамор'я, якія знішчылі ў гары, якія вельмі моцна вынішчылі Егіпет. Народы мора – это егіпецкі тэрмін, егіпцяне іх так называлі. Ось адзін з рамзесаў 20-й дынастыі хваліўся, што ён тут перамог народы мора, ніхто ніколі не перамог народы мора, але дзесьці іх можна было адсунуць. Вот, это были абсолютно страшные катаклизмы. Но это была одна з основных причин, не адзіная. Мы как бы эту историю лезть с вами не будем. Моя головное, что я вам хочу сказать, что это был драматичный разрыв паміж бронзовым и железным веком. Але тым не менш, культурно засталося все тое самае. Тэксты, якія вучыліся ў школах у другім тысячагоддзі, у канцы бронзавага века, тыя самыя тэксты вучыліся ў сярэдзіне першага тысячагоддзя, там, у сярэдзіне железных веков. Тыя самыя тэксты. Катаклизм отбылся, традиция не Так, сломалась? это культурная традиция не зламалася. Мовы засталіся, адносіны паміж мовамі засталіся, пераклады, там двух-трохмоўныя тэксты засталіся. І якраз вот некаторыя з гэтых любоўнай паэзіі нам засталіся, нават ёсць прыклады трохмоўных тэкстаў. Калі той самы тэкст, месапатамскі, сумерскі тэкст, ён вот одна табличка, ён па-сумерску, па-акадску і па-хетыцку. У трох мовах написано. І біблійныя аўтары вельмі добра былі інтэграваныя ў эту традыцыю. Яны вельмі добра ведалі эту традыцыю. І гэта пацвярджаюць і археалагічныя знаходкі. Мы бачым асноўныя месапатамскія тэксты, мы бачым у юдэйскіх раскопках. То есть это все было. То есть это текст, оно сапраўды это было тое, што стваралася в Егіпце. До першага тысячагоддзя оно асабліва шырока не выходзіла на астатні свет. У першым тысячагоддзі уже егіпецкая культура была больш адкрытая. Егіпет был больш самадастатковы. Але, вот я пачынаю з Егіпту, але якія адносіны паміж біблійнай традыцыяй і егіпецкай. І вот гэтыя адносіны надзвычай шчыльныя. Бачыце, біблійная традыцыя саму сябе бачыць, як выйшаўшы з Егіпту. Вот гэта не пацверджана археалагічна. Тое, што той народ, які стаўся Ізраілем, які Масей вывеў з Егіпту, это ёсць асноўная гісторыя. Біблійная, гэта гісторыя асноўная канцэптуальна. Але яна, гістарычных пацверджанняў яе мы не ведаем. Нема. Вот цяпер уже колькі часу прайшло і колькі было сіл кінута на пошукі пацверджання. Нема. Мы не ведаем. Вялікага сыходу, які апісаны в Бібліі, напэўна, не было, таму што ён не мог не пакінуць слядоў. Калі які малыя сыходы былі цягам рознага часу, магчыма. Але факт той, што калі мы вывучаем егіпецкія тэксты, мы часам бачым вельмі такую вось неадменную крыніцу пэўных біблійных тэкстаў. То есть, напрыклад, просто вот каб вы сабе уявілі, да? Напрыклад, вот як бы увогуле ўсёй егіпецкай асноўнай традыцыі праз эти 3500 гадоў неперарыўнай культурнай традыцыі. Чаму она неперарыўная? Таму што это тая самая мова, якая развіваецца, тое самае пісьменства. То есть гэта неперарыўнасць. У гэтай неперарыўнай традыцыі ёсць як бы у старым каралеўстве дамінанта тэксты, мы их называем тэксты пірамідаў, іх немного. В сярэднім каралеўстве мы говорим про тэксты трунаў, іх вельмі много. А у новым каралеўстве і пазнейшым часе мы говорим про кнігу мёртвых, якая клалася ў труны, якой много. То есть захавалася тое, што мы цяпер можам яшчэ пабачыць, пачытаць, даследаваць. Тага вельмі много. І вот гэтая кніга мёртвых, яна там у розным аб'ёме, розным фармаце
клалася ў трон, звычайна у ідэальным варыянце гэта будуць вялікія папірусныя скруткі. Вельмі багатыя ілюстраваныя, вельмі шматколерныя, якія проста згортваліся і клаліся ў труну да нябожчыка, які пераходзіў у іншы свет. А самая вялікая кніга мёртвых, якая ёсць у нас цяпер, да якой можна даткнуцца на 36 метраў даўжыню. Толькі разу, но гэта пакой она не влезе пры ўсім жаданні. Она вельмі вялікая, ёсць, но это вельмі вялікі, это супер вялікі. І яны могуць быць ад невялікіх фрагментаў да грамадных фрагментаў, і ад багата ілюстраваных да не зусім не ілюстраваных, у залежнасці там ад магчымасцяў фінансавых і жаданняў заказчыка. Але тэкст кнігі мёртвых больш-менш стабільны. То есть гэта вот калі возьмеце все 36 метраў, то там вы не знойдзеце асабліва нічога новага, таму што няма в іншых кавалках. Просто што не кожная кніга мёртвых будзе цэлая кніга мёртвых, она будзе фрагментамі. І падзялілі ў свой час, кніга мёртвых гэта зразумела еўрапейская назва, у 19 стагоддзі прыдуманая, егіпецкая назва на кніга выхаду на святло. І яна ўжо еўрапейскімі даследчыкамі она падзеленая на раздзелы. Нам хочацца все мець у раздзелах, нам хочацца цытаваць павылёк. І вот это ў 125 разделе книги мертвых, просто можете себе знайсці в интернете, так и набрать себе 25 раздел книги мертвых. Тут египетская, так? Не волнуйтесь там с іншими книгами, тибетскими, ці ще якими. Там відбувається такий двойний ритуал, коли той, хто пройшов вельми шмат різних випробувань, приходить нарешті до залі Дзвюхправду, ці Дзвюхмат, де ён уже альбо увойдзе у вечное жыццё, альбо не увойдзе. То есть вот уже самый критичный момент. И вот одним из этих пунктов критичного моменту, там первый пункт это узваживание сердца, а другий пункт, коли уже ягоне сердце узважили, оно оказалось легким, як пёрка Маат, пёрка правды, коли ён не награшыў, то ён тады выходзіць, і ён тады гаворыць ад свайго імені, ад першай асобы, звяртаючыся да ўладара Дзвюхправду, ўладар таго свету это Асірыс, звяртаючыся да яго і да астатніх прысутных багоў, ён гаворыць пасля вялікіх водных рытуалаў, гаворыць пра самога сябе, што я ў сваім жыцці не грашыў. Я не забіваў, я не краў, я не чужаложыў, я не падкладаў вагі на шалі, я не адбіраў малака ад вуснаў дзіцяці, я не спыняў паводкі в яе пару, і там многа-многа іншых вызнанняў. Калі мы наткнуліся, калі мы ў 19 стагоддзі наткнуліся на гэты тэкст, то ясна, што мы ахнулі. Таму што гэта тэкст, які мы ведаем з кнігі Сыходу, з Затоветом. І потым які з кніга Сыходу і ў Другазаконні. Толькі там іх ровно 10. То есть гэта адаптаваная, інтэрпрэтаваная, прадуманая іншая структура, але крыніца вы яе не адкінеце. Іншыя крыніцы таксама яны вельмі выразныя. То есть крыніцы, якія просто немагчыма адкінуць, які мы бачым, што гэты канкрэтны біблійны тэкст залежыць ад гэтых канкрэтных альбо гэтага канкрэтнага егіпецкага тэксту. То значыцца, што адносіны насамрэч былі культурныя вельмі шчыльныя. Там асабліва самая позняя сталіца Егіпту это быў Мемфіс, самая позняя. Мемфіс ад Иерусалиму это як до Варшавы, так от паміжменскага Варшавы. Это недалёка. Это недалёка. І зразумела, што Мемфіс это быў вельмі вялікі культурны цэнтр. І як мы зноў-такі з самой Бібліі ведаем, ізраільцяне і юдэі при любой нагодзе, як толькі бяда, як толькі засуш, як толькі голад, як толькі вайна, як толькі якая-небудзь там катаклізма набліжаецца, куды яны дзяюцца? Все хутенько на заход Египет. Египет это место, паводле самой Библии, где библейный народ находит в себе притулок и паратунок у час розных бедаў. Ці взяў, што Египет з гебрайскай культуры? Можа быць. Нам это вельмі цяжка прасачыць. Што взяла гебрайская культура, мы бачым у вялікай колькасці.
І от гэта як бы самая першая рэч, пра якую мы зараз паговорым, менавіта пра егіпецкую любоўную паэзію. Такім чынам, калі любоўная паэзія, то значыць, вот вы уявілі сабе ўжо саму сітуацыю, так? Значыць, што вот калі цяпер у дадзеным выпадку мы это будзем біблійны народ, так? Мы бярем тое, што нам, тое, што уражвае, тое, што трэба, тое, што цікава, альбо тое, што вот абсалютна вот здаецца як само сабой зразумелым. Так? І пераінтэрпрэтоўваем у свае тэксты. І вот мы зараз з вами пра егіпецкую менавіта паэзію крыху пагаворым тое, што нам засталося. Ну, в принципе, это ёсць такія фрагменты любоўныя, вельмі старыя, ад дзесьці мяжы старого Нового Королевства. По-моему, дзесь у 2001 годзе там нейкі новы тэкст быў знойдзены. Таксама вельмі цешыліся на тое, што гэта самая старая любоўная песня ў свеце. Это 10-3 тысячагоддзе. Вельмі на гэта цешыліся все вот эти вот, ну просто вот классно. Тое, што мы маем, тое, што до нас дайшло, гэта 19, 20, 11. То есть гэта все дынастыя ремезідаў. Это, вот калі мы гаворым пра Егіпет, мы звычайна называем тое, што вы ведаеце, вот каго, калі вы будете называць мне просто вот так вот, каго ведаеце з егіпетскіх каралёў, то вы все, што будете называць, это звычайна будете называць альбо 18, альбо 19, 12. Новое королевство основное. Калі будете там, ці Эхнатона, ці королеву Хатшепсут, там ці Амінхотепа, ці там Нефертити, там ці, ну і зразумела Рамзеса, так, вялікага Рамзеса II. Тоже Тутанхамон тоже отсюда. Тутанхамон, так. Вот все, кого вы будете называть, это звычайно альбо 18, альбо 19, ну, зрештою 18, 19, 12, 15, там третьим королем был Рамзес II, то есть Рамзес I, тогда Сети I, тогда Рамзес II. Да? Вот это вот король. И Рамзес был настолько великим королем, что после вот там его дети, после детей Рамзеса, у яких были свои имена, остальные себя звали Рамзесами. И вся 20, вся вот эта 19-я династия невеликая, вся 20-я династия, они все Рамзесы. Там уже все короли, мы называем ее династией ремезидов, отповедно, так? Потому что они там все Рамзесы. Як потім уже в эллинистичном часе, они все были Птолемеи. Перший Птолемей прийшов у Єгипет, взяв собі Єгипет як свою долю, а далі всі остальні, уже до самої Клеопатри, яка так само була Птолемеєм, вони всі були Птолемеї. Там уже, там, ну так, но все равно, они все на какое-нибудь свое место, они все были Птолемеи. Вот 20-я династия, они переважно там, они все Рамзесы. І ми маємо тексти менавіта з 19 і 20 династії. Так, це значить, гэта другая полова другого тисячагоддзя. Тобто гэта ще бронзовий век. Так, це прикладно від, скажімо так, від 1300-го, прикладно, так, все, да, до 1300-го, да, прикладно 1150 годов. Это все ремезидный период. И больше за тое, вельмі многие тексты, это дает как раз бурно цвёў культ хавання каралёў у гэтай удаліне каралёў. І ад гэтага часу засталося паселішча тых, хто працаваў, хто рабіў гэтыя магільні шыкоўныя. Майстры, мастакі, скульптары, разьбяры, ну, пераважна менавіта это все творчыя людзі, якія всю прыгажосці стваралі. Яны все жылі разам. Яны все жылі ў адным месцы, там это было вельмі для іх прэстыжна. Это вельмі важна вот нам это ведаць зараз гэты момант, пра якую паэзію будзем гаварыць. Это было вельмі прэстыжна, таму што это вельмі добра аплачвалася. Вот калі мастак мог патрапіць туды, яно звалося таксама месцам праўды, вот просто амаль як у той кнізе памёрлых, так, это палац дзвюх праўдаў. Яно таксама звалося там месца праўды.
І от калі можна было патрапіць у гэтае месца праўды, то гэта было гарантавана, што тебе будзе добры заробак, што там ты будзеш сваю сям'ю добра ўтрымліваць. А мы цяпер знаходзіцца ў Дейр эль-Медина. Так мы яго цяпер называем, таму я просто напишу, каб это, калі вы в Египет поедете, каб вы поехали ў Дейр эль-Медину, паглядзелі. Элітарки, зразумела. Это на заходнем береге, это недалеко от теперешнего Люксора, от колишних Тебу, Дейр эль-Медина. Это вельмі цікаве було місце для нас, коли ми його знайшли, тому що зрозуміло, що там ми бачимо, скажімо, цікаво, ті, хто оздобляв це ритуально могили королів, що вони робили зі своїми власними домами. Ми бачимо там вельмі пригожі розписані доми, а хто розписував? Мастак, ці головна жонка, яка вдома сиділа, ну хто працював, так? Навіщо було там свої хати розписувати? Це цікава сама по собі реч, і це якби вот, побытовая ситуация. Это не ситуация культу, да? Вот это Дейр эль-Медина. То есть это там, где просто жили люди. Люди, які працювали там вместе, вот, ну, вони працювали это уже у культових місцях, у королівських могильнях, але самі вони були просто звичайними посполитими людьми, які жили своїм життям. І ось у Дейр эль-Медину в розкопах ми пооткопували тих любовних пісень. То есть не тільки тут, але великая частка з іх менавіта тут. То есть вони вот з гэтага часу, з гэтага месца. Гэта не значит, што яны тут нарадзіліся, гэта не значит, што яны ў гэтым часе ў гэтым месцы былі створаны. Яны маглі быць з іншага месца і з нашмат старэйшага перыяду. З тае прычыны, пра якую ўжо казала, што традыцыя захоўваецца. Старыя тэксты нікуды не дзяюцца, яны не забываюцца ў тым часе. Яны, калі ўжо гэты тэкст вайшоў нейкім чынам ва ўжытак, ён уже з яго ніколі не выйдзе. Ён будзе далей перапісвацца і будзе, бачыце, нават гэта уже не егіпецкая, а уже месапатамская ситуація будзе перакладацца на іншыя мовы. Будзе гуляць далей па свеце. Пра Месапатамію там асобна будзем гаварыць, таму што гэта цалкам іншая гісторыя. Нас цяпер цікавіць егіпецкая гісторыя. Значыць, адразу радыкальнае адрозненне ад песні-песню, ўсё, што мы будзем тут казаць. Гэта светскі кантэкст. Это не культавы кантэкст. І гэта трэба мець на ўвазе, калі мы будзем казаць пра паралелі. Правільна, моўныя паралелі, вобразныя паралелі, метафарычныя паралелі – гэта адно. Але адразу памятаем, што песня песню впісваецца нейкім чынам у нейкі культавы кантэкст. Зноў-такі, зноў паўтаруся, калі возьмем казаць пра Месапатамію, мы бачым проста роўна наадварот сітуацыю. Месапатамская любоўная паэзія – это культавая паэзія. Егіпецкая любоўная паэзія – гэта светская паэзія. Але, ну, вот зноў-такі, гэта Ізраілю не было куды дзецца ад егіпецкай традыцыі. Егіпецкая традыцыя была вядомая, была чытаная і была спажываная. Я літаральна некалькі тэкстаў. Вось, вот якраз першы не з Дейр эль-Медина, про які я хочу сказаць, он Рамезеум. Это, як это сказаць, пахавальны храм Рамзеса II, якраз самага вялікага. Ён называецца Рамезеум, гэты храм, і там таксама вельмі шмат тэкстаў. Вот якраз з Рамезеума быў гэты папірус вылучаны. Там самыя розныя тэксты. Не толькі любоўныя, але у тым ліку там ёсць, вот в этой самой песне, там папірусы пісаліся акуратна, і, як мы называем, рубрикацыя, вот там новы тэкст пачынаецца, ён пазначаны чырвоным колерам, чырвоным атрамантам вылучаны, ці ў нетрах самога тэксту новы такі ўваход, вот ён будзе чырвоным колерам вылучаны. І такой досыць добрай захаванасці. Там, па сутнасці, такія 3 калекцыі любовных песень, 2 просто коротенькие песни, не звязанные поміж собою, и 1 такая цельная поэма любовная. И вось адразу першае, што мы бачым, калі мы глядзім на гэтыя кароткія тэксты, гэта вось гэтае перакіданне голасу з мужчынскага на жаночы. Мы адразу тут же пазнаем
нашу біблійную традыцыю, так? Нашу біблійную песню. Вот адразу, от яна гаворыць, вось ён гаворыць. Яны вот это вот, гэтая, але яна асабліва якраз у егіпецкай традыцыі, это не абавязкова дыалагічнасць. Это могут быть просто, вот тут гаворыць ён, тут гаворыць яна. Нават вот мы потым побачым, будзе сітуацыя, дзе яны абодва гавораць, але гавораць на публіку. Яны не паміж сабой гавораць. Але яны могуць у кароткіх песнях, вот, значит, ёсць жаночыя, ёсць мужчынскія галасы. І вот эта великая песня, она называется, у ее назва есть, она называется «Кветковая песня». То есть, как бы не песня кветок, а тут худшее это кветковая песня. И початок песни радости, альбо вот это, вот, мы кажем, это инципит, да? А это инципит это то, что это инципит это початок, латинское слово. Мы по инципите называем те композиции, какие никак не названные. Вот коли композиція ніяк, нават коли вот верш любы нават вот з беларускай паэзіі, калі як вы яго ў змесце пабачыце, так ён будзе вот просто інципіт, першы радок. Як пастамент у новага Бога. Так, а назвы няма. Калі ёсць назва, то ёсць назва. А тут от у от у гэтых у папірусах распораса мы бачым, што нават там это будзе вылучана чырвоным, так назва. Але паглядзець таксама, як егіпецкая традыцыя, як яна яшчэ у европейская гукаецца, у тым ліку вось у беларускай там до 16 стагоддзя, пачатак таго сяго. Пачынаецца слова, там это ж яшчэ і казанне Кірыла Тураўскага, і 16 стагоддзі розныя тэксты. Пачынаецца песня про там, у нас наши там рыцарскія романы. Вот оно так, вот мы на этих папирусах маем, папирусах Рамзесового периода. Пачынаецца песня, там я не веду, как это перакласці лепш, можа насалоды. Можа нават не радасці, хутчэй асалоды, хутчэй вот таким чынам. І яна, вот это тая, што больш-менш цельная, яна гуллівая, яна эратычная, але яна без таких эксплицитных неких эротичных образов. И там метафорика жывёльная, раслінная, вот, про яку мы таксама уже казали, якая ваша песня. То есть мы ее там знаходим. Я просто кавалачек вам з яе почитаю. Хотя есть такие вот там, сапраўды, там есть и эксплицитные такие физиологичные метафоры. Там, значит, сказали, асабліва гаворка ідзе пра жанчыну. Жанчына, як сказаць, это лоня, не ведаю, как сказать культурно-беларуску, вулва, да? Параўноўваецца з двойнымі дзвярыма, зачыненымі на вот такі вот засабку такую, якую немагчыма, якую, ну, адсоўваць можна, так? Не крючок, а такая засабка. З таким закінутым засором. І там таксама у гэтых же самых тэкстах, і зрэшты потым ва ўсіх егіпецкіх тэкстах брат-сястра узнікае як стабільны образ. Причем, что гэта брат-сестра, это нам, вот мы это уже зачепили, это вот зараз мы не подумали, что это египетская традиция. Это вся близкоусходняя традиция. Вот белорусская традиция была, вот згадаецца жаніцьбу цярэшкі, там дед и баба. Да? Там образы деда и бабы, то есть некие не брат и сестра. Близкий исход это брат и сестра. Любовные образы это вельмі часто брат и сестра. А ад чаго яно ідзе, это вельмі цяжка сказаць, і простое, што брат і сестра могуць быць метафорамі для мужа і жонкі альбо для каханкаў. Мы калі чытаем, напрыклад, чытаем блізкаўсходнюю міфалагічную літаратуру, мы часам не разбіраемся, там гэтыя багі, ці яны былі братам і сястрой, ці яны былі мужам і жонкаю, ці гэта сапраўды, бо ёсць сітуацыя той самы Асірыс і Сіс, так? Яны брат і сестра, і муж і жонка адначасова. От як звычайна все раннія мужчынска-жаночыя пары, якія пачынаюць свет. Это звычайна менавіта блізнечая мужчынска-жаночая пара, якая потым нараджае далей дзяцей. І мы да гэтага прывыклі, але часам мы проста не ведаем, ці гэтага яны сапраўды, вот зноў гэта такая
інцэстная пара, ці гэта проста метафора для мужа і жонкі, брат і сестра. Вот мы будзем пра угарыцкую казаць літаратуру, там у нас тая самая рэч. Як бы в асноўных мітах Анат – гэта сестра Баала, она заўсёды назовецца толькі сестра, а в гімнах яна заўсёды жонка-каханка Баала. Значит, што маецца на ўвазе? Ці сестра гэта метафора, ці яна гэта сапраўды брат і сестра, якія заадно нейкі вот як сужонкі, ці прынамсі як каханкі. Гэта вельмі цяжка сказаць. І вот гэта пастаянны стабільны вобраз. Ён ёсць у Егіпце, ён ёсць у Сірапалестыне, у Усходнім Міжземнамор'і. І ў нашмат меншай ступені, але таксама ёсць у Месапатаміі. І таму, калі мы яго бачым у гебрайскай Бібліі, мы просто вот уже як на добрага знаёмага на яго глядзім, ага. Значит, калі ён яе называе сестра, это значит уже яна вот як бы высытая. Ягоная любимая. З чым гэта можа быць звязана? Это можа быць звязана з тым, што вот гэтыя сіблінгавыя адносіны паміж братамі і сёстрамі, максімальна роўныя. В адрозненне ад адносінаў паміж бацькамі і дзецьмі, якія несіметрычныя. То есть все адносіны ў свеце несіметрычныя, апроч адносінаў паміж сіблінгамі. Што яны заўсёды сіметрычныя, яны заўсёды дзеці адной маткі ці дзеці аднаго бацькі, яны самыя блізкія адно адному. Яны роўныя адно адному. І гэта тыя, вот, з кім самыя могуць быць шчырыя адносіны. Это як бы вот один слой сэнсу, а другі глыбінны слой сэнсу. Што вот в этой сіблінг, близнечная пара, это якраз ёсць тое вашае люстэркавае другое я. Заўсёды. Это ёсць той, праз каго вы бачыце сябе ў свеце. Той, праз каго вы пазнаеце, хто вы ёсць у гэтым свеце. Вот самая тут яркая, это, конечно, біблійная гісторыя Каіна і ягонага брата. Што Каін у выніку зрабіў з гэтым люстэркам, ён яго разбіў. Так? Але гэта адносіны могуць быць пазітыўныя і негатыўныя. Але калі ўжо вам дадзены ваш брат-близнюк, сестра, тут не важно, брат ці сестра, это тое, што вот ёсць, будзе заўсёды адносіны я і іншы. Чым гэта важна яшчэ у традыцыйнай культавай літаратуры, тым, што базавыя адносіны я і іншыя, што самае-самае вялікае ёсць увогуле ў свеце, бо адносінах самае-самае грандыёзнае, самае важнае, самае значнае адносіны, тыя адносіны, у якія чалавек расце ўсё сваё жыццё, это адносіны я і Бог. Таму што абсалютна іншы – это Бог. Але вот на гэтым, на шляху да злучэння з сябе, вот это абрагамавая гісторыя, так? Это адзіная гісторыя, дзе сапраўды Абрагам вырастае у таго, хто робіцца суразмоўцам Богу, хто вырастае ў адносіны я і Бог. Астатнія тут на гэтым шляху. І на гэтым шляху ідэальны вобраз тых адносінаў – это брат і сестра. То есть гэта вот твоя іншасць, это тое, што табе дадзена, это тое, дзе ты пазнаеш сябе, тое, без чаго цябе як такога няма. І таму гэтыя адносіны брат-сястра, яны сапраўды максімальна блізкія. Это не толькі на сацыяльным узроўні адносіны роўнасці, а гэта вот яшчэ на самым глыбінным, нейкім метафізічным узроўні. Это адносіны я і маё другое я. То есть гэта адзіны варыянт адносінаў, дадзеных вам як альтер-эго. І таму, калі мы гаворым пра любоўныя адносіны, то самая важная, самая яркая метафора любоўных адносінаў – это брат-сестра. Зразумела, так, з гэтым? То есть брат і сестра – гэта сапраўды вельмі важна. Я хацела вам трошечку з гэтага, з егіпецкай, давайте пачытаем трохи, вот з гэтага за рэвізіённага папіруса. Жаночы голас. Бо я табе належу, як сад. А вы пазнавайце адразу, так? Вы адразу у вас это званочки хай звоняць на песню. Я табе належу, як сад, дзе мною узгадаваныя кветкі і травы, што соладка пахнуць. Ты выкапаў прахалоднае возера, і подых паўночнага ветру нясе свежасць, калі мы ўдвох гуляем ля возера. Рука моя ляжыць у тваёй руцэ,
По теле разливается осолода, сердце мое тешится, бо мы едем побач. Мне твой голос, як солодкое вино, я им живая, боль за ежу і кутку, мне потрібен твой погляд. Бачите, які пригожі тексти? Познаєте його, так? Больш за вино, солодкое дыхание. Да? И вот это сами те образы, ці ёсць яны кросс-культурнымі образами, может быть. То есть это не значит, что конкретно гэтыя тэксты былі, але гэта тое, што тэксты, якія ствараюцца ў гэтым кантэксце, пераносяцца, кантэкст запазычвае з кантэксту. Запазычвае вольна, многа і шчыльна. З другога тэксту, от, з другога папірусу, які якраз вот ужо адсюль, 20 дынастыі з Дейр-эль-Медина, там таксама, нет, там 3 любоўныя песні в гэтым папірусе в адным, якая завецца «Пачатак песень вялікай радасці». Падобны вельмі на той, там пачатак песень радасці, тут вялікай радасці. Таксама там некалькі, і там тэкст злучаны наратыв, вот ён адрозны. Адбываецца сюжэт, дзеянне. Такая вот, ну вот, сучасныя даследчыкі кажуць, падлеткавае каханне. Наколькі оно падлеткавым успрымалася у 20 дынастыі, я не ведаю, ці просто маладое. Але там вот, ёсць два персонажы, хлопец і дзеўка, яны закаханыя в адно аднога, і яны па чарзе, то яна, то ён гавораць пра сваё жаданне другога, але яны не здагадваюцца пра пачуцці іншага. То есть яна ў яго самастойна закаханая, ён у яе самастойна закаханы, яны не перакрыжоўваюцца адносінамі, і пры гэтым бацькі супраць. Таксама вельмі знаёмы сюжэт, і бацькі замінаюць ім сустракацца. І вот на нейкім моманце дзяўчына яго адведвае. І яны там нарэшце сутыкнуліся, адбыўся выбух, безумоўна. І яна ў яго пабыла і пайшла. І от тады яе 7 дзён не было, ну вот за гэтыя 7 дзён ён захварэў, завяў, заняпаў, да яго лекараў напрыводзілі, таму што бацькі бачаць, што з хлопцам штосьці адбываецца, і прыводзяць да яго лекараў, і вот ён пяе, вот якраз гэты тэкст вот з гэтай песні, што ён гаворыць, што 7 дзён не бачыў я каханай, хвароба мяне пакасіла, напоўнілася маё цела цяжарам, я быццам страціў прытомнасць. Разумныя лекары ходзяць, а што толку хвораму ад іхных лекаў? Збіліся заклінальнікі, нельга зразумець маю немач. Шапніце мне імя сястры, я ускочу з ложка хваробы. Хай прыйдзе пасланец ад яе, і маё сэрца аджыве. Лекавыя кнігі выкіньце, усе лекавыя зёлкі на сметнік. Каханне – мой амулет. Пры ім я, пры ёй толькі я ацалею. Ад ейнага пагляду я дужаю, у слове яе чэрпаю сілу, у абдымках сваю непераможнасць. 7 дзён вачэй яе я не бачу. Вот такая вот у яго, бачыце, это любоўная трагедыя. І так завяршаецца гэтая песня. І там таксама ёсць яшчэ некалькі кароткіх песенек з такімі ж самымі пажаданнямі, каб ты толькі прыйшоў хутчэй да сваёй сястры. Это ўжо яна кліча яго. Зноў-такі яна ягоная сястра. І ў гэтай песні там таксама ёсць такі эратычны вобраз, эратычная метафора, яна гаворыць пра сваю пячору, маючы на ўвазе зноў-такі цела. І яшчэ адна песня адсюль з гэтага ж самага папірусу, якая завецца «Пачатак салодкіх слоў», знойдзеных у кніжным футаралі, які запісаў пісар Нахцобек з Некропалісу. Бачыце, даўжэзная назва ў яго. Але ўжо не песні радасці, а салодкіх словаў кніжных. І там, зноў-такі, там 7 вершаў. Там ёсць спачатку сітуацыя свята, сітуацыя рытуалу, прынашэння ахвяры, бо это ўсё ж такі некропалісны пісар запісаў гэты Нахцобек.
яка вельми нагадує інший біблійний текст. От ми зараз, видать, не будемо його чіпати, може на наступний раз його почитаємо. За приповість, поглядіть дома, приповість 7, 5, 23. Там это важно вельми, это вот обов'язково это почитайте дома, з приповістю 7, 5, 23. Вот там говорка йде про заборонену любов. Альбо про любов, яка продається, так, про проституцію. І там вона так само, вона текстуально вельми подобна до єгипетського тексту. І там от спочатку менавіта от про гэта йде говорка, а потім останні вірші, то знову йде от йон-яна, які міняються голосами. І кожен з їх говорить про те, як він другого назирає, як він другого хоче. Це знову те, що ми познаємо з пісні в этом образі тіла, пригожого, вельми пригожого тіла. И вот оно там на то подобное, на это подобное, и метафоры могут быть так само те, что мы сустракаем в песне. А приповість це яка? Это после псальму одразу. Висловлює. У вас буде висловлення. Вот тут, бачите, тут це правда, это, да, поди знайти, хто як перекладав. Цікаво, як тут буде. Всім зрозуміло, що таке книга приповісті? Ну, ось приказки, от коли ласка, бачите, у Станкевича. Славянські притчі. Є інший папірус, у Каїру заховується любовні пісні, так само, той самий, в этой же ситуации, 19, 20, 11, Дер и Медина. Две песни такие великие. Та самая ситуация, Йон-Яна. Вот это то, что я казала, где яны один про одного не говорить. Один до одного не звертаються. Але яна свою вядзе лінію, і он свою вядзе лінію. Яна про яго, і он про яе, яна про то, як яна яго хоче, он про то, як він яе хоче. Але там вельми важная тема, такая, что кохание абсолютно ничто не может спынить. Это могутная сила, якая все ровно вот проломит себе дорогу, что бы ни отбывалось. То есть они будут переодолевать все магчимые перешкоды. Вот самые пригожие перешкоды, это Йон говорит. Йон говорит, любовь мою сестры есть там, на тем березе, пророку говорит, так? Воды поводки моцные в эту пору, и крокодил чакае на песчаном березе. Але я пайшоў долу, я спусціўся до воды. Я знайшоў крокодила, як мыш, і паверхню воды, як сухую землю под ногами. Яе каханне дае мне силы. Я бачу тую, кого кахае мое сердце, вось яна стаіць передо мной. Бачите, вам поводки, крокодилы, это все ничего абсолютно тому, что вас веде каханне. Это вельми цікавая тема, і от зусім яна про моцную силу кахання, яка перемагає, ну так само десь є у пісні. Там ясно, що там крокодилів нема. Але от інша пісня, вона цікава тим, що вона зовсім інша, називається «Сім жаданнів». Тобто вже така зовсім назва. І там це тільки мужчинський голос, і він говорить про свої 7 жаданів, але в відрізненні від цієї пісні, де і дівка, і хлопець імкнуться одно до одного про усіх на світі крокодилів, а тут ён фантазуе. То есть ён выказывае свае жаданні, як бы ён вот здесь, вот як бы ён там до яе бы дзе не дакрануўся, дапаў до ейнага цела. Вот, напрыклад, одно з тых жаданняў, якое я тут зрабіла. Каб толькі я быў нубійскай служкай, яе таемнай дарадніцай, то яна б дала мне водар усяго свайго цела. Я был бы ейной служкой, я бы до яе пришел, яе бы там все обнюхал. І яшчэ одна вельми цікавая, зусім вот якби дзіўная рэч, это уже іншы папірус, он называется «Туринская любовная песня», бо это у Туринскім егіпетскім музеі захоўваецца гэты папірус. Ён таксама вот адсюль жа, таксама 20-11. Там каханки, там якби крыху інша гісторыя. Там два каханки, ён і яна хаваюцца.
ім трэба, каб іх ніхто не бачыў. Значит, зноў забароненыя ў каханні. І яны спрабуюць там за дрэвамі, дзесьці вось у лісцях, там у раслінах, у кветках схавацца, каб іх не знайшлі. І вось кожны з гэтых там на асобныя песні падзелена, але персанаж кожнай песні гэта дрэва, пад якім яны спрабуюць схавацца. І дрэва разважае, што мне з гэтым рабіць. І от першае дрэва, ну такое неприязнае. Першае дрэва каментуе такім чынам: я не змаўчу, і тады адкрыецца іхная ганьба, і сястра будзе пакараная. Такое дрэва вельмі справядлівае, так? Ось. Брат не будзе пакараны, это не так страшно для брата. Вот. Ён братам не завецца, ваша сястра весь час, это вобраз сястра. А апошняе дрэва якраз наадварот. Апошняе дрэва, яно такой ідэальны прытулак. І яно гаворыць, што вопраткі разасланыя пада мною, і пакуль сястра прагульваецца побач. Але мае вусны запячатаныя, я не скажу нічога з таго, што я бачыла. І яшчэ адзін тэкст, я з яго чытаць не буду, таму што ён такі таксама вельмі дзіўны. Гэта вялікі, амаль 2,5 метры. Я так паказваю, нібыта я абдыму. 2,5 метры. Папірус таксама ў Турыне захоўваецца. Яго называюць турынскі эратычны папірус, бо ён пераважна з карцінкамі. Там картинки такие вот, тое, что уже европейцы, когда это все познаходили, европейцы называли простым словом непристойные. Там и жывёлы, и люди в разных таких вот этих любовных ситуациях. И хутчэй за все это сатиричные. Ну, принамсі, я вот так интерпретую. Поглядите там сами, коли знойдете, поглядите. И там тексты, там виньетки такие, так, вот это виньетки, много с картинками, там так само есть это коротенькие любовные тексты. Таким чином, значит, что мы, вот бачите, что традиция египетская вельми великая. С того, что до нас дошло, мы бачим, что это сапраўды традиция. То есть это вот эти песни, якія мы теперь читаем, это не шедевры египетской поэзии, такие уникальные, а это шедевры с того, что там было много. Просто вот уже мы маем то, что мы маем. Значит, мы можем подсумовать всю египетскую традицию. Что яна нам дае? Яна нам дае вобразнасць, вельмі выразную. А яна нам дае вот гэтую і метафорыку, вот тую самую ты вобраз сястры пастаянны. Лінгвістычна, моўна, гэтыя тэксты маглі быць крыніцаю для песні. Калі мы кажам, што розніца цалкам светскі характар, што мы маем на ўвазе? Бо мы з вами ўжо сказалі, што культавы характар песняў невідавочны. Ён невідавочны, ён пастаўлены ў культавую сітуацыю. Але мы будзем з вами глядзець Месапатамію, і мы пабачым, як культавая можа выглядаць. У Егіпце гэта нідзе ніводная з гэтых тэкстаў не мае культавага значэння. Ніводная з гэтых асобных песень. Это цалкам светская. Это значит, калі б гэта было недзе гэтага тэкст гэтага плану, то Рабі Аківа нічога падобнага бы не казаў. Так? Тое, што гэта святое святых, што гэта вся Тора свята, як гэта самае святое, што ёсць. То есть гэтага бы не было. І яна просто могла бы стацца гебрайскамоўнай шлюбнай паэзіі, якая бы до нас не дайшла з тае прычыны, што она не вайшла ў канон, адпаведна прапала, і мы бы гэтага тэксту бы не ведалі. Але яна, тым не менш, у гэты тэкст, у канон увайшла. І увайшла яна, бачыце, гэта егіпецкая метафорыка там ёсць, і прычым, чаму я пачала менавіта з егіпецкай, таму што на яе больш за ўсё звяртаюць увагу, таму што яна менавіта вобразна вельмі падобная.
вы побачили там просто вось часам нават моўнае падабенства. Вы дома по гэтым пройдитесь по тым, што мы говорили. А самое для нас важное, мы уже наступны раз будем глядзець, спрабуйце таксама пашукаць. Можа вы самі вот самастойную працу зрабіце, бо у нас засталася Месапатамія, Угарыт і эліністычная любоўная лірыка. Значит, зрабіце што? Зрабіце сабе, пошукайте, просто так и зробите. Вот, на месопотамская любовная лирика, там вот эллинистичная любовная лирика, угарыцкая любовная лирика. Да? Пошукайте, потому что тогда мы, вот то, что вы знаете, это будет, мы тогда разом с вами будем про это говорить. И пройдитесь по египетской, так? Просто пройдитесь, потому что я только вам эти фрагментики почитала. Яны вельмі много перакладаліся на розныя мовы. Вельмі много на ангельскую мову все перекладено, много разов разными перекладчиками. У российской, например, Ахматова зробила громадный цикл египетской любовной лирики, но она уже як умела, так и зробила. То есть там будут цели прихожие вещи, але на основе этих же самых. На основе докладных этих текстов. Да? Там некалькі было российских перекладов египетской любовной лирики, я за гэтым асабліва не сачыла, але вы можете знайсці. Просто вот, калі ласка, за тыдзень пройдитесь по египетской и пошукайте вот эту месопотамскую, угарыцкую и эллинистичную. И мы тогда просто, как мы наступный раз, контекст цалком завершили, и по магчымасці, калі мы все прочитаем, то мы хутчэй тады пойдзем, и мы тады библейный контекст нам еще важный. Вот мы тады прочитаем и поглядим все вот вокруг этого текста, что было, что откуда он мог брать свои образы, как мы уже могли зануриться в этот текст и читать его квалификованно. Так, а не просто вот, значит, вот это, как мы звичайно эвристично читаем и ничего не разумеем. Хотя часом эвристичное читание дает вельми яркие как раз вот такие прозрения в текст. Значит, кто не успел прочитать раптом песню Божию, то это обов'язково прочитайте, чим учення вкладається. Тут бачили на маленькій. Будь ласка, коли питання давайте. Скажите, а вот этот переход 19, 20, 11, когда уже возникли фараоны, а короли возникли. Ні, термін фараон у тим часі десь і возникає. Короли застаються. Я вам как это казала. Фараон по-египетску значит великий дом. Фараон это ніяк не сама назва. Фараон, слово фараон это библицизм. У Библии. Не, я скажу про то, что там Египтянам скончилась династия, почали править генералом. Это так. Это переход 18 до 19. 18-12, так, вся 18 династия это еще непрерывные короли, а тогда после смерти Тутанхамона нема больше по криві, нема абсолютно нащадку, дітей нема, нащадку нема, і тоді спочатку першим королем робиться Ай, який був ще за дідом Тутанхамона, був прем'єр-міністром, який береться шлюбом з жонкою Тутанхамона. Тобто вона йому як внучка, так, полупросто. А ён там вельмі короткі час каралюе, пасля яго вже генерал Хоремхеп. І от генерал Хоремхеп, ён завершае 18-ту династію, а 19-ту династію починають наступні генерали. І Рамсесова династія – це все генерали. Але термін фараону десь в часі возникає, але вони себе не називали фараонами, вони себе королями називали. Они были короли за всеми королевскими полномочиями. То есть это такие библицизм фараон. Там я был Тутанхамон 18 династии? Тутанхамон 18. Третий с конца король 18 династии.